чым больш мерапрыемстваў, якія направлены на развіццё культуры чытання, тым лепш. І таму такія мерапрыемствы павінны, знаеце, не раз на год, а тым больш радзей. Трэба правадзіць іх як мага часцей і далучаць да іх людзей, прафесіяналаў, якія займаюцца ў нашай краіне. Ну, наверное, такое, можа, слово трошки жорстка, але ж прапагандай, наверное, чытання, а і ўвогуле літаратуры. Яшчэ лепш, калі будзе, знаеце, такая прапаганда на чытанне на беларускай народнай мове. Але ж, ведаеце, чытаць можна по-рознаму, і чытаць можна розную літаратуру. Таму, канешне, важна то, аб чым сёння гавораць на гэтай канферэнцыі, гэта культуры чытання. Таму што именно ад культуры, менавіта ад культуры чытання залежыць і культура ўвогуле чалавека, ўвогуле дзяцей, і в цэлым там культура нацыі. Таму чым больш такіх мерапрыемств, але ж павінна такога роду мерапрыемствы модна зараз гаварыць цэлевую аўдыторыю далучаць, каб мы чулі, мы бачылі, што цікава, што не цікава. Ну і, наверное, распрацаваць нейкія, знаеце, там серыі мерапрыемств для таго, каб чытанне зрабіць модным, каб чытанню дадаць нейкі, знаеце, такі модны тренд, каб я, наверное, уже гады 4 таму назад сказаў, да нічога страшнага, калі не будзе кнігі у фізічнай форме. Хай дзеткі, хай людзі чытаюць з планшетаў, з тэлефонаў. І сам гады 3-4 назад адказаўся ад печатных літаратуры і з задавальненнем чытаю са свайго тэлефона, са свайго смартфона. Чытаю вельмі многа і бачыць моя дачка, якая таксама чытае. І я думаю, што вось гэта, калі мы будзем больш рабіць такіх мерапрыемств, будуць людзі бачыць, чуць. Такія мерапрыемствы трэба таксама модна правадзіць, каб гэта было не толькі ў зале, а ёсць там сейчас модныя стрым-трансляцыі, онлайн-трансляцыі. Потому што мы не ведаем нашых пісьменнікаў, на жаль, у шырокай масе, але такі маленькі круг, калі, знаеце, там выдалі кніжачку аркушам у 1000 адзінак, і ўсё, і ўсе давольныя. Не, гэта дрэнна. Трэба так, каб гэта гучала. Таму ёсць праекты, якія падтрымлівае бізнес. Гэта на самой справе так, якія направлены на папулярызацыю чытання. Тут я думаю, што акадэмічная суполка трэба, вось, знаеце, там, можа, знаеце, так жесткавата, скажа, павярнуцца тварам к бізнесу. Бізнес, ён уже даўно гатоў, да, але што павярнуцца тварам, сказаць, што нам таксама гэта цікава. У каждага з нас ёсць інтарэсы, у бізнеса сваі, у суполкі сваі, найти баланс гэтых інтарэсаў. І я думаю, што калі знойдзецца гэты баланс, то мы можам разам вельмі много чаго зрабіць.